Открытое акционерное товариство «Беловежский» з ліку флагманаў жніва-2017. Чацвёртае на сённяшні дзень месца сярод гаспадарак вобласці па ўраджайнасці. Кожны гектар даў аддачу ў 66 цэнтнераў і, як буйнейшаму па плошчах прадпрыемству, яму няма роўных па валавому збору зерня. За всю историю Беловежского мы побили рекорд, получили самый большой урожай, это 43,5 тысячи тонн зерна. Для нас это очень хорошие объемы. Все это зерно мы получили с хорошей влажностью, то есть практически в ангарном весе оно будет иметь значимый вклад в будущее карман, в будущее нашего предприятия. Звяртаючыся са святочнай трыбуны да працаўнікоў прадпрыемства, Александр Алексеевич адзначае актыўнасць чалавечага фактару. Менавіта белавежскі экіпаж камбайнера ў складзе мужа і жонкі Валерыя і Таццяны Кухта лаўрэат прэміі абласного выканкама за першую 1000 тонн намалоту. І увогуле экіпаж мае цяпер самы важкі намалот сярод камбайнераў вобласці, больш за 2421 тонну зерня. Наверное, в первую очередь это заслуга хозяйства. Потому что если бы не вырастили бы такой урожай, мы бы, конечно, этого не намолотили бы. И опыт, конечно, большое дело. Подготовка комбайна к этому всему. Стремимся. Імкненню больш намалаціць спадарожнічала вадзіцельскае імкненне больш перавесці з напоўненымі бункерамі камбайны не прастойвалі амаль што ні хвіліны. Як вынік, 3 першыя месцы сярод лепшых вадзіцеляў вобласці на адвозцы зерня за Сцяпанам Царуком, Александром Кузубам і Михаилом Малеевым з адкрытага акцыянернага таварыства «Беловежский». Пераможцам граматы, прэміі і шчырыя апладысменты. За кошт чаго аддаўся ураджай, земляробы гаспадаркі адказваюць вельмі і вельмі много працавали на высоким агротехничном узроўні. Были всевозможные подкормки, были химические обработки, были сложности большие с погодными условиями, с заездами на поля и с всем прочим. Но погода давала о себе знать, была мокрая такая весна, и поэтому тяжело было работать. Но сработали слаженно. У гонар хлебаробаў канцэрт. Мясцовыя самадзейныя артысты пастараліся, каб ён быў, як і жніво, уражваючым. Праскоў Якіменка, Александр Севіцкі, тэлерадыёкампанія «Брест».